Усім прывітання! Сёння мы берёмся за сапраўды захапляльны аналіз. Мы будзем дэталова разбіраць каментарыі вядомага французскага біблеіста Мары Наэль Табю да старажытных тэкстаў пра Пяцідзесятніцу. Адразу скажу, мы не будзем спыняцца на павярхоўных рэчах, якія і так усім вядомыя. Заместь гэтага мы адправімся ў глыбокае, добра структураванае гістарычнае і тэалагічнае падарожжа праз гэтыя крыніцы. Давайте хутчэй паглыбімся ў дэталі і паглядзім, як гэты разбор раскрывае сапраўдны, шмат у чым нават схаваны сэнс гэтых старажытных радкоў. Дык вось, напэўна, узнікае цалком лагічнае пытанне. Чаму увогуле так шмат розных народаў сабралася ў Іерусаліме ў той самы канкрэтны дзень? Тэксты знадваюць парфянаў, мідзянаў, жыхароў Месапатаміі, Егіпта і нават Рыма. Гістарычны кантэкст тут абсалютна ключавы. Справа ў тым, што Пяцідзесятніца першапачаткова была вялізнім юдзейскім святам даравання закона. Гэта была адна з трох самых галоўных падэй года, якая натуральна прыцягала дзесяткі тысяч паломнікаў з усяго тагачаснага свету. Людзі ішлі туды, каб аднавіць запавет, нават не падазраваючы, сведкамі чаго яны неўзабаве стануць. Каб не згубіцца ў гэтым моры інфармацыі, вось наш дакладны маршрут на сёння. Па-першае, мы абмяркуем Новы Сінай, па-другае, разгледзім стваральнае дыханне, па-трэцяе, пагаворым пра адзінства ў разнастайнасці і, нарэшце, завершым місіі прабачэння. Рухаемся наперад! Частка першая. Новы Сінай, або як закон ператварыўся з каменя ў плоць. Давайце паглядзім на першы тэкст. Тут пачынаецца самае цікавае. Аўтар гэтага тэксту зусім не выпадкова падбірае словы. Табіо падкрэслівае, што Пяцідзесятніца падаецца не проста як нейкая ізаляваная з'ява, а як наўмыснае прамое рэха даравання закона на гары Сінай. Згадваецца моцны шум ветру і языкі полымя. Дарэчы, у старажытных яўрэйскіх каментарах апісваецца, што калі закон даваўся на Сінаі, прастору таксама праціналі вогненныя ўспышкі. Гэта вельмі глыбокі сімвалізм. Ён азначае, што старажытны закон больш не пішацца на халодных каменных скрыжалях. Цяпер ён набывае ўнутраную форму, літаральна запісваецца на чалавечых сэрцах. І вось тут адбываецца нешта неверагоднае. Гэтая падзея цалком адлюстроўвае гісторыю пра Вавілонскую вежу, але з дакладнасцю да наадварот. Уявіце сабе, у Вавілоне людзі імкнуцца да поўнай аднастайнасці. Адна мова, адна мэта, што ў выніку прыводзіць да татальнай блытаніны і рассейвання. А тут мы бачым абсалютна іншую карціну. Розныя народы з рознымі мовамі раптам пачынаюць чуць адно і тое ж пасланне, і гэта прыводзіць да глыбокага разумення. Гэта яскрава паказвае, што мэта – гэта зусім не уніфікацыя ўсіх пад адзін стандарт, а якраз такі ўзаемаразуменне праз захаванне унікальнасці кожнага. Пераходзім да другой часткі нашага разбору. Стваральнае дыханне і касмічны погляд са 104-га псалма. Разгартаем маштаб. Калі мы пашырым фокус і параўнаем гімн сонцу егіпецкага фараона Эхнатона з яўрэйскім 104-м псалмом, мы ўбачым нешта сапраўды цікавае. Таб'ю робіць вельмі аб'ектыўнае параўнанне, так, літаратурны стыль захаплення прыродай у іх вельмі падобны, але тэалагічная бездня паміж імі проста каласальная. Для егіпцян сонца гэта літаральна бажаство. Для старажытных яўрэяў гэта проста свяціла, частка створанага свету. Прычым свету, які першапачаткова і цалкам добры. І што самае галоўнае, у псалме стварэння не апісваецца як нейкі адзінковы акт з мінулага. Гэта хутчэй бесперарыўны працэс, які падтрымліваецца дыханнем тварцы штосекунду. Увесь сакрэт хаваецца ў тым, як аўтар звяртаецца да Бога. Выкарыстоўваецца імя Яхве, Бог запавету. І калі ў тэксце гучыць «Мой Бог», гэта зусім не пра нейкага далёкага архітэктара, які стварыў сусвет і забыўся на яго. Гэта пра вельмі блізкія асабістыя адносіны. Вось гэтае дыханне жыцця з'яўляецца пастаянным, няспынным запрашэннем усяго чалавецтва да ўдзелу ў гэтым саюзе. Частка трэцяя. Адзінства ў разнастайнасці і супольнае бачанне з першага паслання да карінфянаў. Вяртаемся з узроўню космасу назад да людзей. Тут мы сутыкаемся з канцэпцыяй, якая была проста радыкальнай для свайго часу. Апостол Павел апісвае раннюю цэркву, і гэта зусім не піраміда.
Гэта не нейкая жорсткая іерархія з начальнікамі на вяршыні. Ён называе яе жывым целам, дзе абсалютна кожны элемент з'яўляецца незаменным. Варта памятаць, што Павел звяртаўся да жыхароў Карінфа, горада з велізарнымі сацыяльнымі канфліктамі, і гэтым пасланнем ён літаральна перакрэслівае ўсе іерархічныя, расавыя ці сацыяльныя размежаванні. Няма больш розніцы паміж юдзеем і язычнікам, свабодным ці рабом, усе звязаныя разам. Каб лепей гэта ўявіць, Табіў прапануе цудоўную візуальную метафору. Яна кажа, што калі б трэба было намаляваць царкву, можна было б проста намаляваць мазаіку. Падумайце, як працуе мазаіка. Чым больш розных, нестандартных, рознакаляровых кавалачкаў, тым прыгажэйшы вынік. Без гэтых драбнюткіх адрозненняў агульная карціна проста страціла б увесь свой сэнс і прыгажосць. Сутнасць гэтай метафары можна звесці да адной моцнай думкі. Сапраўднае адзінства любові магчымае толькі ў разнастайнайнасці. Это ідэальны працяг гісторыі пра Вавілон. Нам не трэба сціраць нашы адразненні, каб быць разам. Наадварот, гэтыя адразненні варта ўспраймаць як неабходныя падарункі, якія дапаўняюць і ўзбагачаюць усю супольнасць. Вось мы і набліжаемся до нашага фіналу. Частка 4. Місія прабачэння. Сапраўдная кульмінацыя, апісаная ў Евангеліі ад Яна. Тут тэкст раскрывае вельмі выразны алгарытм, і дух не падаецца як нейкая сама мета. Всё ідзе строга па кроках. Крок першы – агучваецца місія. Як Айдзец паслаў мяне, так і я пасылаю вас. Крок другі – даецца экіпіроўка. Ён дыхнуў на іх. І нарэшце, крок трэці, дзе вызначаецца канкрэтная мята, каму адпусціце грахі. Гэтая паслядоўнасць паказвае, што дыханне духа – гэта толькі мост, інструмент паміж чароўным заклікам і вельмі канкрэтным практычным чалавечым дзеяннем. Таксама варта звярнуць увагу на таймінг. Тэкст падкрэслівае, што падзеі адбываюцца ўвечары першага дня тыдня. У гістарычнай традыцыі гэта вельмі выразная адсылка да так званага 8-го дня. Калі першыя 7 днёў – гэта гісторыя стварэння свету з кнігі быцця, то 8-ы дзень – гэта пачатак зусім новай, месіянскай эры. Гэта сігнал пра тое, што світанак новага стварэння ўжо наступіў. Дык у чым жа заключаецца гэтая вялікая місія новага стварэння? Згодна з аналізам, галоўная мэта – гэта поўнае выкараненне ненавісці і гвалту праз механізм актыўнага прабачэння. І тут Табіў робіць проста крытычна важнае ўдакладненне адносна затрымання грахоў. Яна даводзіць, што гэта гісторыя не пра Бога, які раптам вырашыў прытрымаць сваё прабачэнне і караць людзей. Гэта гісторыя пра каласальную адказнасць саміх людзей. Калі мы не нясём прабачэння ў гэты жорсткі свет, мы літаральна пакідаем яго варыцца ва ўласным гвалце і адчаі. Што ж, гэта падводзіць нас да фінальнага і, мабыць, самага важнага пытання нашага разбору. Калі гэты умоўны 8-й дзень сапраўды надайшоў, як сёння чалавечства можа ўзяць на сябе гэтую складаную, але такую неабходную ролю міратворчасці і прабачэння? Гэтыя старажытныя тэксты не проста ляжаць у архівах для тэарэтычнага вывучэння. Яны кідаюць нам выклік для рэальнага прымянення ў нашым сучасным, часта расколатым свеце. Спадзяюся, гэты структураваны аналіз дапамог зірнуць на знаёмыя гісторыі пад зусім новым вуглом. Заўсёды цікава дакопвацца да сутнасці, правда? Да сустрэчы ў нашым наступным разборе.